Поведаю, хто сказати може. А ведаешь, что значит свечка? Хто ведає, що значить свечка? Добре. Подивіться. А що значить наш стяг? Може, хто ведає? Я веду. Ну добре, Янка, скажи. Итак, разделить, начнем с фона. Разделить на черного и белого. Белого на Янка, один. дякую. Добре. Ось не ведаю, Полінка, не ведаю, готова я чи ні? Як ти думаєш? Ну, знаешь, что хочу сказать. Не включай эстонца. Да, конечно, готовы. Наши девочки всегда ко всему готовы, ведь они на поготове. Дівчата, на поготові? Готові! Не слышно? З приреченням. О, да. Може, тільки потніться свої кофти. Добре? Ты не держишь, ты становись заполненной. А дата? Ти становишся доповненою. Ілона Мілана, доправся своє. Ой. Вони Маша і Маша. Маша, Тримайте. Тотем прикидайте свої копливої. Настя, возьми тотем. Семпер. Скажемо всі разом скаутське право. Скаутка дбає про свой гонор, каб заслужить довер. Скаутка верная своей краине, своим батькам, своим керовникам и своим подначальникам. Скаутка служит своему ближнему и допомагає йому у дорозі до Бога. Скаутка сябровка усім і сестра для кожної іншої скаутки. Скаутка ветлива і високородна. Скаутка бачить у природі Божє створення, вона шанує рослини і живьову. Скаутка послухняна і кожне завдання виконує до кінця. Скаутка володає собою, вона усміхається і співає, навіть коли їй тяжко. Скаутка ощадна і уважливо обиходиться з добром іншого. Скаутка чиста в своїх думках, словах і учинках. Скаутський гімн. Божа добрий і ласкавий, Божа милостивий, справедливий, благослови всі наші справи, освяти всі наші міри. Дай нам силу, дай нам розум, сприти, мужність, твердость волі, не поддаться злым погрозам, не сломаться у неволе.
вольна. Сёння у нас вельмі важны дзень. Сёння мы распачынаем з вами цырымонію. Сёння до нас у нашу скаутскую сям'ю прыходзяць яшчэ дзве новыя скауткі. Саш, куды твой падпісаны дырок? Всё, знайшла. Думаю, што гэта вельмі значная падзея. Прашу выйсці да мяне Сашу паталей. Саша, чаго ты прагнеш? Стать скаутской Европы. Навошта? Каб лепш служыць Богу і ближнім. Якіх матэрыяльных выгодаў ты ад гэтага чакаеш? Ніякіх. Які падставовы абавязак скауткі? Штодзённы добры ўчынак. Якія галоўныя цноты скауткі? Шчырасць, ахвярнасць, чысціня. Ці ведаеш ты прынцыпы і права скаутак і скаутаў Еўропы? Так, сямрока згадовую. Ці прывыкаеш прытрымлівацца прынцыпаў і права? Так, сямрока. Гонар жыць. Ці ведаеш ты, што твой гонар гэта належыць Хрысту, быць вернай сваім сябрам, сваім бацькам, кіраўнікам і падначаленым, быць вернай дадзенаму слову? Так, сямрока звязовую ведаю маю слово, цвёрдую кнігі. На які час ты гатовы ўвайсці ў гэтую прыгоду? Божа ласка не заўсёды. Саша, суд гонару пастанавіў казаць табе давер і дапусціць сябе да прыручэння, але найперш як хрысціянка прымі Божае благаслаўленне. Нехай Найсвяцейшая Панна Марыя прыйдзе табе з дапамогай, а благаславенся ўсемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, нехай спачне на табе і застанецца назаўсёды. Амен. Скауткі на пагатове. На пагатове. Цягнуй руку, прямой басам, руку над басамом, этой салютуеш другой. На мой гонар прыракаю за ўсё жыццё служыць Богу, касцёлу, маёй айчыне, Европе хрысціянскай. Дапамагаць бліжнім і жыць паводле скаутскага права. Саша, з гэтага моманту ты належыш да вялікай скаутскай сям'і. На пагатове. На пагатове. Саша, паколькі ты кап'явая, адразу пасля твайго прызначэння маеш быць прызначаны. Саша, я абрала цябе кап'явой, і суд ганаровы ухваліў гэты выбар. Ці гатовая ты ва ўсім даваць прыклад? Так, сяброка звязовая. Ці гатовая весці сваё кап'ё з дабрынёй і пакорай? Так, сяброка звязовая. Ці гатовая прытрымлівацца і вучыць іншых прытрымлівацца нашага скаутскага права і прынцыпаў? Так, сяброка звязовая. Саша, будь адказны ад гэтага часу перад Богом за кожны з тваіх скаутак і апякуйся кап'ём Гаверка. Дзякую табе, сяброка звязовая. Абяцаю быць табе вернай і паслухмянай. З усіх сіл дапамагаць табе весці звяз, дапамагаць усім маім сёстрам скауткам з кап'я Вавёрка, якога пан Бог ад сёння назваў мяне кап'явой. Насі гэтую стужачку на знак таго, што з сённяшняга дня кожны вузелок, які будзеш мець на сваім гальштуку, гэта адна скаутка з прыручэннем з твайго кап'я. Пакуль што будзе падходзіць. Таксама насі гэты свісток. На знак таго, што з сённяшняга дня ты адказваеш за гэтае кап'ё. Адказваеш перада мной і перад Богом. Няхай ён табе дапамагае ў гэтым, каб ты была заўсёды чуйнай і заўсёды напагатове.
заўсёды дбаў пра вашу бяспечнасць, пра сваю і пра свайго кап'я. На пагатове. Такі святкування, Саш. На пагатове. Яшчэ одна значная падзея, яшчэ одна скаўтка, яшчэ одно новае імя. Настя Вайшкевіч. Чаго ты прагнеш? Стаць скаўткай Европы. Навошта? Каб лепш служыць Богу і бліжнім. Якіх матэрыяльных угодаў ты ад гэтага чакаеш? Ніякіх. Які падставовы абавязак скаўткі? Штодзённы добры ўчынак. Якія тры галоўныя цноты скаўткі? Шчырасць, ахвярнасць і чысціня. Ці ведаеш ты прынцыпы права скаўтак у Еўропе? Так, з сяброўка звязала. Ці прыракаеш прытрымлівацца прынцыпу і права? На мой гонар прыракаю. Ці ты ведаеш, што твой гонар гэта належыць Хрысту, быць верным сваім сябрам, сваім кіраўнікам, падначальнікам, бацькам, быць верны дадзенаму слову? Так, сяброўка звязовая, я ведаю, на маё слова цвёрдае як камень. На які час ты гатова ўвайсці ў гэтую прыгоду? З Божай ласкай не заўсёды. Настя, суд ганаровы пастанавіў дапусціць цябе да прыручэння, але найпершая хрысціянка, прымі Божае благаслаўленне. Няхай Найсвяцейшая Панна Марыя дапамагае табе. А благаславенне ўсемагутнага Бога, Айца і Сына, і Духа Святога, няхай застанецца на табе. Няхай спачне на табе і застанецца назаўсёды. Амен. На мой гонар з Божай ласкай прыракаю. Лепш усім жыццём служыць Богу, касцёлу, маёй бацькаўшчыне і Европе хрысціянскай, дапамагаць бліжняму кожную цяжкую хвіліну і падтрымлівацца скаўцкага права. Настя, ад гэтага моманту ты належыш да вялікай скаўцкай сям'і. На пагатове. На пагатове. Разварачвайся. На пагатове. На пагатове. Паколькі ты з'яўляешся кап'явой, тваё перарачэнне першае ў тваім кап'і. Сёння ты таксама будзеш вызнаная кап'явая. Настя, я абрала цябе кап'явой, суд гонару ухваліў гэты выбар. Ці гатовая ты ўсім даваць прыклад? Так, сяброўка звязовая. Ці гатовая весці кап'ё з дабрынёй і пакорай? Так, сяброўка звязовая. Ці гатовая прытрымлівацца і вучыць іншых прытрымлівацца скаўцкага права і прынцыпаў? Так, сяброўка звязовая. Настя, будзь адказная з гэтага часу перад Богам за кожны з тваіх скаўтак і апякуйся кап'ём Сойка. Дзякуй табе, сяброўка звязовая, абяцаю табе быць вернай і паслухмянай, дапамагаць табе весці гэты звяз і дапамагаць усім маім сёстрам скаўткам з кап'я Сойка, якога пан Бог ад сёння назваў мяне кап'явой. Настя, прымі гэты белы шнурок, сімвал кап'явой. Ад сённяшняга дня на юзе будуць з'яўляцца вузелкі, спадзяюся. Кожны вузелок будзе сімвалізаваць скаўтку з твайго кап'я і стае склалу прырачэння, як ты сёння. Насі гэты сімвал адметнасці, які носіць таксама звязовая.
І гэты свісток, які ад сённяшняга дня будзеш насіць на гэтай белай вяроўцы. Няхай дапамагае табе папярэджваць бяспеку твайго кап'я. Заўсёды насі яго з сабой. На пагатове. На пагатове. На пагатове. На пагатове. Паколькі сёння твоё кап'ё таксама прымае прысягу вернасці, складае яе табе, падыдзі, калі ласка, да твайго кап'я. Обещаю быть послухняной тебе, як моей. Обещаю быть послухняной тебе, як моей копьевой, быть верной копью сойка, допомагать тебе каждый день, как лепш распознать законы скалки, мою батьковщину и мою веру. Верной каплю ваўчыца, працаваць з табой кожны дзень, каб лепей спазнаць законы скауткі, мой бацькаўшчыны і мою веру. Можешь на меня различить. Готові. Адмаріям! Європа! Адмаріям! Європа! Адмаріям! Європа! Тихо дожгла! Залятай. З розгону. Саша, иди сюда. Ні, наш буде... Сашка, хто буде? Сашка чи Настя? Не, стоп, Агата, вернися. Сашка, давай, залетай. Залетай. Притащите, давайте. И раз, два, три. Ловите. Раз, два, три. Передавайте дальше. Раз, два, три.
можно ставить. Сложнее немножко. Я тяжелая. Разгоняйся, Настюха. Давайте ближе, я буду Только отклоните, чтобы вам не ударили это. Головы? Как хочешь. Спиной? Головы, девчонки, а то... Отбирайте голову. Я не знаю, как исправить. Давай, прыгай. Раз, Животом. два, три. Ловите. Ну то что, ну то віншуємо. Где наша Сашка? Так, твоя отец. Я здесь. Віншуємо. Молодець. Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. В окончанні цього дня подякуємо Пану Богу за все те, що сьогодні відбувалося цієї раніці. Особливо за цей вечір, за цю церемонію, за все те, що в серцях сьогодні пережили. І за те приречення, яке відбулося на Божу хвалу. Довіряємо Настю, Сашу, які стали це приречення. Просимо вірності, потрібної ласки. Маті Божою, щасливу і спокійну ніч для всіх нас. Вітай, Марія. Полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Барбара. Молись за нас. Одвечное слово. Одинородный Сыне Божий, прошу Тебе, научи меня служить Тебе так, як гэтага Ты заслуговуєш. Научи меня давать и не лечить, змагаться и на раны не зважать, працаваць и odpoczynku не шукать, ахвяраваць себе и не шукать из нагороды іншей, апрача почуття, что виконала Твою найсвятейшую волю. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, а Отец и Сын, и Дух Святый. Амінь. Идите спать у супокоя Христа. Дякуємо Пану Богу. Назад, разостися. Факелы можно укрепить на крале. Вот это на лицо.